Першы пункт на парадку дня рабочай паездкі губернатара — прыём грамадзян. Мясцовая жыхарка звярнулася адразу з шэрагам пытанняў. Сярод іх знос пустых дамоў і даступнасць медыцынскай дапамогі. Частка вузкіх спецыялістаў прымае толькі ў Рэчыцы, куды з Лоева нязручна дабірацца. Надо, условно говоря, МРТ, КТ, другие, чтобы поставить или диагноз или проверить человека. Все равно на Речицкую больницу ходит машина как минимум два раза в неделю, так? Да. Вот мы будем информировать вас. Будете возить людей? Конечно. Ну, если Если направить, завезут людей, сразу состыкуют с больницей время прохождения вот обследований, там, сдач разных и так далее. Все, вот посмотрим этот эксперимент. На прыём таксама звярнуліся і з тэмай газіфікацыі аграгарадкоў Каўпень і Ручаёўка. Усе ўзятыя пытанні на асабістым кантролі старшыні аблвыканкама. Наступны пункт маршруту — Лоеўскі лясгас. Івану Крупко прадэманстравалі работу дрэваапрацоўчага цеха. За паўгода тут нарыхтавалі амаль 50 тысяч кубоў лесу і вырабілі больш за 3 тысячы кубаметраў піламатэрыялаў. Мы в этом году устанавливаем еще дополнительно один станок углопильный, который позволит нам увеличить производство пиломатериалов на порядка 200-250 кубометров в месяц. И на следующий год у нас запланировано строительство сушильного комплекса, где будем мы наш пиломатериал высушивать и продавать с более добавленной стоимостью на экспорт. У рамках адзінага дня інфармавання старшыня аблвыканкама сустрэўся з калектывам лесагаспадарчага прадпрыемства. Тэма размовы — экалагічная культура і адказнасць за яе кожнага. Па завяршэнні сустрэчы работнікі маглі звярнуцца з пытаннямі. Яны тычыліся даступнасці электразарадных станцый для аўто, перасоўных ФАПаў і наяўнасці дзіцячых пляцовак. На этих встречах мы можем лично пообщаться с ним и задать какие-то напрямую интересующие вопросы и получить на них исчерпывающие ответы. Я работаю заместителем руководителя по идеологической работе, и ко мне аналогично обращаются мои коллеги с различными вопросами различного характера, и социального, и бытового, и рабочие моменты. И все это можно разрешить напрямую в рабочем порядке. Старшыня аблвыканкама ацаніў ход работ па ўборцы кукурузы на палях гаспадаркі «Каўпень Агра», дзе ідзе корманарыхтоўчая кампанія. Аграры ўбіраюць кукурузу на сілас, які ў міжсезонне пойдзе на корм для жывёлы. Абмеркавалі запланаваную мадэрнізацыю фермы, дойны статак якой складае звыш за 400 галоў. Это модернизация самого доильного оборудования и молокопровода, а также изменение стойлового содержания дойного стада. Работа в этом направлении будет начата и будет произведена модернизация. Дарэчы, уборку збожжавых аграрыі Лоеўскага раёна ўжо завяршылі. Уладзіслава Галабокіна, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».